Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, сябры. Мой суразмоўца перакананы, беларускае дакументальнае кіно вылучаецца вобразным асэнсаваннем жыцця, а не проста яго адлюстраваннем. На літаратурны лад яно гэта эсэ, дзе павінны быць эмоцыі, асэнсавання, вобразы. У нас у гасцях Владимир Мороз. Вітаю, Владимир Викентьевич. Добрый день. Владимир Мороз – паэт, празаік, эсэіст, сцэнарыст, кінарэжысёр, лаўрэат дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь. Нарадзіўся ў горадзе Косава Івацевіцкага раёна Брэсцкай вобласці. Скончыў Беларускі політэхнічны інстытут, літаратурны інстытут імя Горкага ў Маскве. Працаваў у аб'яднанні «Інтэграл», інстытуце «Мінск-праект», Дзяржкіно БССР, часопісе «Бярозка», дырэктарам студыі дакументальнага кіно «Летапіс», нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм». Па сцэнарыях Владимира Мороза знята больш за 80 стужак. Яшчэ 6 фільмаў ён зняў як кінарэжысёр. Шэраг карцін адзначаны прызамі міжнародных кінафестываляў. Таксама мой суразмоўца, аўтар кніг прозы, паэзіі і эсэ. Ну што ж, столькі іпастасяў, я нават не ведаю, пра што гаварыць. Напэўна, дапаможа цытата. 1000 гадоў, 500-100 для чалавека прамежкі агромністыя, для Бога, для гісторыі імгненні. Гэта робяць усіх нас, папярэднікаў і наступнікаў, сучаснікамі. А твоя цытата? Так, спадар Наум, цытата моя. Я сапраўды вельмі люблю гісторыю, калі вот што-то аб'ядноўвае літаратуру і кіно ў маёй творчасці, так это гістарычная тэма. Вот эта цытата сведчыць пра тое, што калі заглыбляешься ў гісторыю, нават гістарычныя постаці, ты іх пачынаеш разумець. І вот в этом сэнсе і разумець іхнія матывы ўчынкаў, і в этом сэнсе яны неяк робяцца тваімі сучаснікамі. І вот это асабліва патрэбна, каб ты разумеў, калі ты робіш дакументальны фільм на гістарычную тэму з гістарычнай постацю, каб ты змог вот шчыра расказаць пра эту постаць, як быццам бы пра свайго сучасніка. Ну вось дакументальнае кіно, яно не патрабуе нейкіх вымыслаў, мастацкай гульні, гэта дакументальнае кіно. Ці павінен быць сцэнарыст даследчыкам? Ну, ён і даследчыкам, конечно, павінен быць, але ў любым выпадку ўсё-ткі это не гістарычная справа. Тут некую міфалагему трэба стварыць, нейкі міф. Ну, табе ж можа не ўсё цікава быць у гэтых гістарычных варунках, а тыя падзеі, тыя вот грані асобы падкрэсліць, якія табе цікавы і якія урэшце рэшт працуюць на Беларусь, на нашу беларускую ідэю. Я перакананы, што трэба вот не тое, што падкрэсліваць, а весці размову так, каб мы адчувалі, што вот это беларуская гісторыя. І тут, конечно, некую міфічнасць усё роўна прыносіш і ў сцэнарыі і кіно. Это не гістарычнае даследаванне, это ўсё-такі Ну, дарэчы, зараз у дакументальным кіно ўжываюцца і такія мастацкія фрагменты, акцёры далучаюцца. Так, у мяне такіх выпадкаў было не шмат, але вот адзін з апошніх фільмаў «Унавіс» – это пра творчае аб'яднанне, якое існавала ў Віцебску 100 гадоў назад, якраз у гэтыя ж гады, 100 гадоў таму, якім стварыў Казімір Малевіч. Так рэжысёр Евген Сецько, ён зрабіў такую доку-драму з гульнявымі сцэнамі і з акцёрам, які іграў роль у Малевіча. Это дакументальны фільм у нас вялікі, 52 хвіліны, і гэтыя сцэны ўпісаліся і ў дакументальныя кадры, некія дакументальныя звесткі. Так што это адна з формаў існавання дакументальнае кіно, вот якраз доку-драма з ігравымі элементамі. Больш, конечно, это выкарыстоўваецца на тэлебачанні, ну і ў нас таксама ў дакументальным кіно вот бывае. — 80 стужак. Это запас, як кажуць, вялікі. І ўсё-такі, які галоўны, ну, скажам, вызначыць момант у гэтых 80 стужках? Ну, і часу прайшло ўжо даволі. Першы фільм па майму сцэнарыю зняты ў 84 годзе, это 35 гадоў. Это за гэты час столькі назбіралася. Ну, галоўнае, вот я вызначыў бы гістарычную тэму і
партрэты нашых сучаснікаў. Я здымаў фільм пра Міколу Ярмаловіча, калі ён яшчэ жыў, фільмы пра Віктара Касько. Ну, сучаснікамі я ж магу назваць і Владзіміра Караткевіча, я яшчэ яго помню, хаця фільм уже ствараўся не так даўно. Пра Якуба Коласа, то есть все фільмы на нашу беларускую тэму. Ну вот, дарэчы, фільм пра Францыска Скарыну, ён не так даўно быў зняты, так? Ну, 2 гады таму, да 50-годдзя беларускага кнігадрукавання. Вот, да, фільм Францыска Скарын. Можна ж расказваць усё, там нешта... Ну, экраннага часу мала, каб іграць ролю даследніка. Тут хаця б паспець расказаць пра, у данным выпадку, пра Скарыну, пра яго подзвіг як кнігадрукара, пра кнігі яго, якія ён надрукаваў. Ну, і нейкія высновы зрабіць для сябе. Ну, вот, як я гаварыў, што міфалагемы нейкія таксама павінны быць. Тут, мне здаецца, вот, калі я пісаў сцэнарый, мы з маладым рэжысёрам Ігорам Чышченем працавалі над фільмам. У чым яшчэ з усіх астатніх урокаў для нас урок Францыска Скарыны? У тым, што ён не дзяліў людзей на канфесіі, хаця тады ўжо было і каталіцтва ў Беларусі ўжо. А ён ствараў пераклад Бібліі для люду простага, паспалітага, як ён гаварыў. То есть для любога чалавека, каб ён быў адукаваны. Можа, ён такім чынам запавет талеранцыі нам пакінуў, уласна кажучы, які і жыве ў сённяшняй Беларусі. Я думаю, што такой адносін суіснавання праваславia каталіцтва мірнага не мае нідзе больш, як толькі ў нас. Дарэчы, фільмы і рэжысёрская работа, і паэзія, як яны вот спалучаюцца? А шмат якія вершы мне навеяны якраз працай у кіно, у дакументальным кіно. І нават з дзясятак вершаў гучыць у дакументальных фільмах. Вершы гучалі і раней. Калі, допустим, мы робім фільм пра Барадуліна ці пра Міхася Стральцова, конечно, гучаць іхнія вершы. А так, каб вот гучалі вершы ў дапамогу вобразнай структуры фільма, это якраз вот з маім з'яўленнем на летапісу такое з'явілася, мае вершы. Ну, допустим, фільм «Ветры Карэлаў» пра гістарычны вобраз беларускай жанчыны. І вот так неяк это рабіў Станіслав Гайдук, рэжысёр. І ён нават папрасіў, напішы такі нейкі лірычны верш. Я напісаў верш «Ветры Карэлаў», ён абсалютна, так сказаць, і не пра гісторыю, а пра каханне, можна сказаць, больш. І ён удала вельмі ўпісаўся у гэты фільм. У фільме пра Напалеона Орду гучыць мой верш, згадкі пра Напалеона Орду. Ну і шмат якіх фільмах, то есть нават адзін раз і надрукавалі ў часопісе на экранах, я іх так назваў, вершы дакументальнае кіно. То есть яно ўсё спалучаецца. І нават тое, што, допустим, я быў, па-першае, адукацыя архітэктарам, яно таксама нікуды не знікла, таму што ў гістарычных фільмах, ну як час паказаць? Ну добра, калі тут ёсць помнікі архітэктуры. Мало таго, у мяне ёсць такая кніга «Мін старадаўні і малады». Я напісаў яе, і яна шыкоўна выдадзена на добрай паперы, на 3 мовах беларускай, рускай і ангельскай, з ілюстрацыямі. І вытрымала эта кніга 4 выданні по 3000, то есть калі суммировать наклад 12 000, это ў наш час. Это было недзе ў першым дзесяцігоддзі, уже это 21 стагоддзе. Так што, ну, нічого не знікае, нікуды не знікае, і яно пераплятаецца. То есть я не адчуваю, што там пераключаюся вельмі. Конечно, вот, калі пісаць вершы, ўсё ж таки трэба нейкая атмасфера і нейкі свой настрой. Не кожны дзень. А за прозу, за сцэнарый, за эсэ себе можна прымусіць сесці. Нават калі спачатку не ідзе, потым разгорнецца і пойдзе.
Дарэчы, калі гаварыць пра дакументальнае кіно, пра беларускае дакументальнае кіно, ўсё ж такі фільмы кінастудыі «Летапіс», якую ты ўзначальваў, і увогуле сённяшнія дакументальныя фільмы часта становяцца пераможцамі на самых розных прэстыжных кінафестывалях. Вось беларускае дакументальнае кіно мае свой твар, мае вось сваё аблічча. Вось што не хапае, можа быць, мастацкаму кіно? Ну так, вот калі, дарэчы, дакументальнае кіно літаральна апошніх дзён прыклад. Тут адбываўся фестываль «Ватчдог», нейкі дакументальнае кіно. І фільм нашай Галіны Адамович «Хороших девочек не бьют». Першае месца, там галасавалі толькі гледачы. І вот яны так ранжылі, нас заняла з гэтым фільмам першае месца, і нават больш таго. Хто хацеў з гледачоў ахвяраваў, ну літаральна там рубель 20-10, хто што мог. І яна нават грашовы прыз да гэта атрымала. Вот. Это такі незалежны кінафестываль, там без всякого цэнзуравання ўсё. А у мастацкім кіно, конечно, мне не хапае Беларусі. У нас багатая гісторыя драматычная. Мы можам ствараць фільмаў колькі заўгодна. Просто трэба это неяк асэнсавана паставіць сабе такую задачу і рабіць. І поэтому ёсць што здымаць. Вот. Дарэчы, апошні раман Андрэя Федарэнкі, які друкуецца вот у дзеяслове, ці раманы Валеры Грапеева, яны настолькі кінематаграфічныя, што бяры і рабі кіно. Але яны і па духу беларускія. І это вот, калі это захаваецца да беларускі дух на экране, тады можам гаварыць, што у нас ёсць беларускае і мастацкае кіно. Ну што ж, завяршаючы гаворку, як для ўсіх нашых гасцей, наша апытанка. Прадоўжыце фразу «Беларусь – гэта». Беларусь – гэта мой хутар, гэта мой наднёманскі родны край. І это які для мяне ўвасабляе Беларусь, якую я таксама успрымаю як хутар. Назавіце 3 месцы нашай краіны, якія варта наведаць кожнаму беларусу. Я лічу, што абавязкова трэба наведаць Марачоўшчыну каля Косава, радзіму Тадэуша Касцюшкі. Ну, Нясвіжскі і Мецкі палацы – это я адзін. І Полацк – это калыска нашай дзяржаўнасці абавязкова. Што ж, дзякуй. Калі б раптам была такая магчымасць, з якой выдатнай беларускай асобай вы хацелі б сустрэцца і чаму? Я б хацеў сустрэцца з Львом Івановичем Сапегам. Ён герой майго дакументальнага фільма. Ён вельмі хітры, вот як беларус чалавек, это ж усё с Ілжадзімітрам, это яго інтрыга. А мэтай этой інтрыгі ўсё было, каб аб'яднаць Беларусь, Масковію і Польшу, і ў цэнтры стаяла Беларусь, каб тут усё было кіраванне. Была такая яго геапалітычны план. З ім бы я хацеў сустрэцца. І ён бы сказаў, ці спадабаўся яму фільм? Ну, ці фільм спадабаўся, да, но ён бы раскрыў бы вот свае інтрыгі тых часоў. Это было б цікава вельмі. Што вот зараз чытаеце і каго з сучасных беларускіх аўтараў параілі б пачытаць? Ну, я вот уже згадваў, я параіў бы пачытаць Валерыя Гапеева, Андрэя Федарэнку апошні раман, таму што, я думаю, Андрэя Федарэнку ранейшыя рэчы чыталі. І вот сам я недавно і купіў нават, я паважаю этого аўтара Сергея Дубаўца «Д'ябал запрэжаны ў плуг». Вот это з сучасных, да. Ну і заключнае пытанне, што для вас беларуская мова? Беларуская мова – это айчына. Без айчыны не бывае мовы, і без мовы не бывае айчыны. Вот такая амбівалентнасць. Дзякуй. А нашым тэлегледачам я нагадаю, што сённяшнім маім суразмоўцам быў паэт, празаік, кінасцэнарыст, эсеіст Владзімір Мароз. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.